Автобус рухається маршрутом номер 26. Наступны прыпынак Вулица Терахоўская. «Осторожно, двери зачиняются». Вулица Терахоўская. Наступны прыпынак Вулица Подлесная. Наступны прыпынак Вулица Подлесная. «Осторожно, двери зачиняются». Вулица Подлесная. Наступны прыпынак Вулица Дуброўная. Наступны прыпынак Вулица Дуброўная. «Осторожно, двери зачиняются». Вулица Дуброўная. Наступны прыпынак Хімы. Наступны прыпынак Хімы. «Осторожно, двери зачиняются». Хімы. Наступны прыпынак Шпіталь. Наступны прыпынак Шпіталь. «Осторожно, двери зачиняются». Шпіталь. Наступны прыпынак Крышталь. Наступны прыпынак Крышталь. «Осторожно, двери зачиняются». Крышталь. Наступны прыпынак Завод хімічных вырабаў. Наступны прыпынак Завод хімічных вырабаў. «Осторожно, двери зачиняются». Завод хімічных вырабаў. Наступны прыпынак Завод санэпідэмнарыхтовак. Наступны прыпынак Завод санэпідэмнарыхтовак. «Осторожно, двери зачиняются». Завод санэпідэмнарыхтовак. Наступны прыпынак Школа номер 1. Наступны прыпынак Школа номер 1. «Осторожно, двери зачиняются». Школа номер 1. Наступны прыпынак Вулица 9 мая. Наступны прыпынак Вулица 9 мая. «Осторожно, двери зачиняются». Вулица 9 мая. Наступны прыпынак Микрорайон 35. Наступны прыпынак Микрорайон 35. «Осторожно, двери зачиняются». Микрорайон 35. Наступны прыпынак Вулица Ленинградская. Наступны прыпынак Вулица Ленинградская. «Осторожно, двери зачиняются». Вулица Ленинградская. Наступны прыпынак Школа номер 2. Наступны прыпынак Школа номер 2. «Осторожно, двери зачиняются». Школа номер 2. Наступны прыпынак Вулица Международная. Наступны прыпынак Вулица Международная. «Осторожно, двери зачиняются». Вулица Международная. Наступны прыпынак Тлушчакомбинат. Наступны прыпынак Тлушчакомбинат. «Осторожно, двери зачиняются». Тлушчакомбинат. Наступны прыпынак Вулица Луговая. Наступны прыпынак Вулица Луговая. «Осторожно, двери зачиняются». Вулица Луговая. Наступны прыпынак Прадпрыемства Камінтэрн. Наступны прыпынак Прадпрыемства Камінтэрн. «Осторожно, двери зачиняются». Прадпрыемства Камінтэрн. Наступны прыпынак Школа номер 19. Наступны прыпынак Школа номер 19. «Осторожно, двери зачиняются». Паважаныя пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Саступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і людзям сталага ўзросту. Школа номер 19. Наступны прыпынак Улица Барыкина. Наступны прыпынак Улица Барыкина. «Осторожно, двери зачиняются». Улица Барыкина. Наступны прыпынак Школа номер 3. Наступны прыпынак Школа номер 3. «Осторожно, двери зачиняются». Школа номер 3. Наступны прыпынак Кінотэатр «Кастрычнік».
Наступны прыпынак. Кінатэатр «Кастрычнік». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Кінатэатр «Кастрычнік». Наступны прыпынак. Вуліца Чкалова. Наступны прыпынак. Вуліца Чкалова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Чкалова. Наступны прыпынак. Праспект Кастрычніка. Наступны прыпынак. Праспект Кастрычніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Праспект Кастрычніка. Наступны прыпынак. Вуліца Карпышева. Наступны прыпынак. Вуліца Карпышева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Карпышева. Наступны прыпынак. Прадпрыемства «Мелкавіта». Наступны прыпынак. Прадпрыемства «Мелкавіта». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прадпрыемства «Мелкавіта». Наступны прыпынак. Вуліца Пеняськова. Наступны прыпынак. Вуліца Пеняськова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, праезд без аплаты з'яўляецца адміністрацыйным правапарушэннем. Каб набыць білет у вадзіцеля, пасажыр абавязаны ўваходзіць у транспартны сродак праз пярэднія дзверы і да пачатку руху аўтобуса набываць і кампаставаць білет. Продаж білетаў вадзіцелем ажыццяўляецца на прыпынках. Вуліца Пеняськова. Наступны прыпынак. Вуліца Сярогіна. Наступны прыпынак. Вуліца Сярогіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Сярогіна. Наступны прыпынак. Мікрараён Шведская горка. Наступны прыпынак. Мікрараён Шведская горка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Мікрараён Шведская горка. Наступны прыпынак. Вуліца Братоў Лізюковых. Наступны прыпынак. Вуліца Братоў Лізюковых. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Братоў Лізюковых. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт імя Сухова. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт імя Сухова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Тэхнічны універсітэт імя Сухова. Наступны прыпынак. Вуліца Косарова. Наступны прыпынак. Вуліца Косарова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Косарова. Наступны прыпынак. Вуліца 70 год БССР. Наступны прыпынак. Вуліца 70 год БССР. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца 70 год БССР. Наступны прыпынак. МЖК Сонечны. Наступны прыпынак. МЖК Сонечны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. МЖК Сонечны. Наступны прыпынак. Онкадыспансер. Наступны прыпынак. Онкадыспансер. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Онкадыспансер. Наступны прыпынак. Педгарадок. Канцавы. Наступны прыпынак. Педгарадок. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Канцавы прыпыначны пункт. Педгарадок. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.